Кожны, хто пераступае парог нашага дзіцячага садка, асаблівы і непаўторны. Але ў кожным з нас ёсць агульныя рысы. Гэта беларуская душа, якая нясе каштоўнасці ўсім, з кім сустракаецца. Панно сапраўдныя каштоўнасці – гэта ўвасабленне любові да радзімы, творчасці, міралюбства, гармоніі, памяці пакаленняў, усяго таго, што з'яўляецца вытокам і крыніцай нашага народа. На пялёстках валошкі знайшлі сваё адлюстраванне месцы, легенды, прыродныя сімвалы нашай краіны, яе гісторыя праз часы і пакаленні. У межах нашай краіны, як наказ для ўсіх, сабраныя словы, што яднаюць усіх беларусаў, пачынаючы з самых маленькіх выхаванцаў і замыкаючы сталейшымі. Мы, беларусы, мірныя людзі, што яднаюцца і сябруюць з рознымі нацыямі і народамі, дапамагаюць і падтрымліваюць сваімі сэрцам і ўчынкамі. Над белай руссю белы бусел з даверам выпрастаў крыло. Прыгожая птушка нашага народа, што ўздымаецца вышэй за ўсё, сімвал чысціні нашых думак, намераў і дзеянняў, мудрасці і сапраўднай любові да радзімы. Бо як буслы вяртаюцца вясной да роднай буслянкі, так і кожны чалавек імкнецца туды, дзе яго радзіма. Палі Беларусі, валошкі, лён, рамонкі і калоссе – сімвал шчодрасці, спагады, дабрыні, працалюбства, адказнасці, гасціннасці беларускага народа. Вянок у цэнтры яднае ўсю кампазіцыю пра сімволіку кола, чарговага паўтора жыцця і традыцыйнага выхавання. Вянка, як сімвал свят беларускага народа і моцы яго традыцый. Спалучэнне кветак, якія ўвасобілі ў сабе духоўную спадчыну краін-суседак, як сімвал міру і згоды, шчырага сяброўства паміж краінамі. Дзе бусел крыламі абняў нябёсы, дзе ў полі шэпчуць кветкі ўлад, дзе каласы шапочуць лёсы, радзіма наш адвечны скарб.